Еврорадио.FM. Вітаю ўсіх слухачоў Еўрарадыё. У студыі для вас працуе Зміцер Лукашукі. Гэта сумесны стрым Еўрарадыё і Е-прамовы, які можна не толькі слухаць, але і глядзець праз акаунты Еўрарадыё ў сацыяльных сетках. Facebook, Одноклассники, ВКонтакте, на канале YouTube. 10 студзеня у кіраўніка Беларусі прайшла чарговая адмысловая нарада, падчас якой ён катэгарычна заявіў, што ніякай размовы пра аб'яднанне двух дзяржаў, Беларусі і Расіі, не можа ісці нават і гаворкі. Адначасова учора, 10 студзеня, нібыта кіраўнік Міністэрства замежных спраў Беларусі Владзімір Макей тэлефанаваў памочніку дзяржсакратара ЗША, падчас якога абвесціў, што здымаюць абмежаванні на колькасць супрацоўнікаў амбасады ЗША у Мінску. Да чаго могуць прывесці як заява Александра Лукашэнкі, так і вось гэтае рашэнне беларускага МЗС, мы сёння пагаворым з нашымі гасцямі. Ну, пакуль у студыі толькі палітычны аналітык Валерый Карбалевич, але да нас абяцаўся яшчэ далучыцца і кіраўнік экспертнай ініцыятывы «Мінскі дыялог» Яўген Прейгерман. Чакаем яго. Пакуль ось мы і са спадаром Валерыем таксама добра справімся з пачаткам размовы. Спадар Валерый, мы з вами ўжо разы два, напэўна, абмяркоўвалі вось гэтую саму сітуацыю, патрабаванне ці там, скажем, заклікі Масквы да паглыбленай інтэграцыі дзвюх нашых краін у межах саюзнай дзяржавы. Зараз гэтае выказванне Александра Лукашэнкі, гэта ён паставіў кропку у перасцярогах, што можа быць такое нейкае там аб'яднанне ў адну дзяржаву, ці ўсё ж такі гэта так, каб пылу нам у вочы пусціць тым, хто бачыць у гэтым небяспеку? Ну, я думаю, што пылу ў вочы ён збіраецца пусціць не толькі беларусам, але і Маскве. Бачыце, я не думаю, што гэта кропка, я думаю, што гэта працяг торгу, але я звярнуў увагу пра тое, што ягоныя заявы былі супярэчлівыя. Вось вы кажаце, ён катэгарычна заявіў, што ніякага аб'яднання не будзе. Так. Але адначасова ён сказаў, ну мы не супраць абмяркоўваць тэму будаўніцтва саюзнай дзяржавы на падставе той дамовы 99-го года. Гэтая дамова прадугледжвае і канстытуцыйны акт, і агульныя органы ўлады, пра што сам Лукашенко казаў. І то бок ён казаў, што ну вот давайте паглядзім, сядзем і можа некую рэвізію правядзем, падумаем, што там можна выканаць, што нельга, то бок катэгарычнай адмовы няма. Я думаю, што тактыка Лукашенко гэта пайсці на перамовы, уцягнуць Расію ў перамоўнае балота. Перамовы могуць цягнуцца і год, і два, і больш. Ну, а паралельна павінны ісці перамовы аб кампенсацыі падатковага манэвру. І Лукашенко разлічвае, што кампенсацыі пойдуць, а перамовы пра саюзную дзяржаву можна весці доўга без всякага выніку. Вот мне падаецца, такая тактыка ў адносінах да Расіі зараз афіцыйны Мінск ужывае. Ну вось до нас Яўген Прейгерман далучыўся. Добры дзень, Яўген. Да вас тое ж самае пытанне, я яго агучу, ну, можа быць, крыху ў іншым. Усё ж такі, вось Александр Лукашенко учора падчас нарады заявіў, што шмат хто зараз выказвае перасцярогі, нават заявы робіць, што вот у нас тут набліжаецца аб'яднанне ў адну дзяржаву Беларусі і Расіі, маўляў, ніколі такога не будзе. Ён сапраўды супакойвае людзей, ці сапраўды паказвае, што суверэнітэт і незалежнасць – это для нас найважнейшыя фактары, мы ніколі імі не паступімся. Ці што за гэтым бачна, за гэтай заявай? Ну, з гэтай заявай бачна тое, што я уже пэўны час называю стратэгічным хеджыраваннем як стратэгія паводзінаў Беларусі. Стратэгія, якая не з'яўляецца унікальнай, а тыповай для краінаў, якія знаходзяцца ў больш-менш падобных геапалітычных варунках. Тое, што ён учора сказаў, на маю думку, гэта, па-першае, канстатацыя факту таго, што ніхто тут не збіраецца ісці ні на якія захады, якія абмяжуюць фундаментальна беларускі суверэнітэт. Каштоўнасць беларускага суверэнітэта тут мы можам разважаць, яна мае
такое абсалютнае значэнне, зразумела, для краіны, але ж яна мае абсалютнае значэнне для самого Александра Лукашэнкі з улікам, скажем, той палітычнай мадэлі, якую ён тут развіваў усе гэтыя гады. І для мяне гэта абсалютна адназначная канстатацыя вось гэтага факту і гэтага намеру. Іншая справа, што, ну, зноў ж такі, вось я з Міцера некалькі разоў уже заклікаў паставіць сябе на месца decision-makераў, да? Вось, якога кшталту заявы рабілі вы, вось у гэтай сітуацыі з улікам не толькі адносінаў з Расіяй, але ж таксама адносінаў з Захадам, дзе, напрыклад, вось у адносінах з Еўрапейскім Саюзам апошнія месяцы мы пабачылі, што за шматлікімі, у тым ліку і заявамі з боку самого Еўрапейскага Саюза, таксама ёсць праблемы, якія заключаюцца ў тым, што, напрыклад, беларускія тавары, акрамя там пэўных, якія цікавяць Еўрапейскі Саюз, ніхто на еўрапейскім рынку не чакае. Ну, я думаю, што плюс-мінус, вось, вы б таксама сябе асцярожна паводзілі на месца Лукашэнкі. Зноў ж такі, не трэба тут нам ставіць сябе на месца Лукашэнкі ці нікага іншага чалавека, які прымае ў Беларусі рашэнне, але ж проста трэба зразумець, што тут ёсць нейкія такія, ну, больш-менш у тым ліку аб'ектыўныя фактары, якія абумоўліваюць менавіта вось такі рытарычны стыль, акрамя таго, што ёсць і асабісты рытарычны стыль Александра Лукашэнкі, за якім ён жыў вось гэтыя 20 гадоў. Я б хотел звернуть увагу, что теперь Лукашенко, что называется, расхлебывая проблемы, якія ён сам стварыў. Вось про тую дамову аб стварэнні саюзнай дзяржавы 99-го года. Это была другая эпоха, другие планы, другие задачи, але зараз Россия яго як бы зловила, что называется. Ты подписал, ну вось теперь давай выконваць. То бок, ну, вось тая самая пастка, якую ён спрабаваў як бы зрабіць для расійскага кіраўніцтва, цяпер ён сам у яе трапіў. Таму ён расплачваецца за ўласныя памылкі, я скажу так. Ну, гэта я тут крышку дадам. Гэта можа асобная дыскусія, яна сапраўды мае месца быць, і тут шмат у чым у Валерія Івановича аргументы слушныя, але вось увесь час мы зараз чуем, усе кажуць пра гэтую саюзную дамову. Я вось адмыслова я яшчэ раз перачытаў некалькі разоў апошнія дні. І насамрэч жа, калі мы паглядзім на гэтую дамову, ну так, там ёсць дэкларацыя таго, што краіны мусяць рухацца ў накірунку там стварэння адзінага нават там парламента, элементаў адзінага ўраду, адзіная грашовая сістэма, так, адзіная валюта, гэтак далей, але там закладзены адначасова вельмі канкрэтныя механізмы як бы так стрымлівання вось гэтай інтэграцыйнасці з боку суверэнітэту краінаў. Амаль што ў кожным пункце, на які мы глядзім, будь то парламенце, саюз міністраў ці функцыянавання вышэйшай дзяржаўнай рады, там закладзены вось гэтыя механізмы. Таму я б таксама уже зусім тут не перабольшую. Я б не сказаў, што дамова 99-го года гэта просто, ведаеце, такі продаж беларускага суверэнітэта. Так, варункі былі іншыя, і сапраўды, як мы уже сказалі, слушная дыскусія аб тым, што іншыя маглі быць нейкія такія стратэгічныя думкі з боку беларускага кіраўніцтва ў той час, але таксама не трэба перабольшваць і рабіць вось такое ўжо пугала з гэтай дамовы. Ну, калі вось цытаваць Александра Лукашэнку, ён учора заявіў буквально наступнае, што мы, маўляў, павінны былі у свой час прыняць канстытуцыйны акт, канстытуцыю саюзнай дзяржавы, дзе павінна вось усё тое, што казаў Яўген, это і адзіная валюта, і ўсе там астатнія адзіныя такія вот нейкія структуры і гэтак далей быць прапісана. Акта гэтай канстытуцыі саюзнай дзяржавы не прынялі, па словах Лукашэнкі, з-за Расіі, якая адмовілася падпісваць. Калі гэтага не падпісана, як мы можам неяк там паглыбляцца і казаць пра адзіную валюту і ўсё астатнія адзіныя там структуры адзінага кіраўніка, калі вот гэтага няма. То есть, як вы і правильно сказали, будуць вот так просто забалтываць гэты працэс увесь? Я думаю, што тактыка беларускага кіраўніцтва менавіта ў гэтым. Ну, а тактыка Москвы трохі іншая. Я думаю, што яна хацела б сапраўды рэальнага аб'яднання на падставе вось гэтай дамовы 99-го года. Тут, дарэчы, ўсё ж таки для мяне вялікае пытанне, тактыка, там, стратегія, ці ёсць яна ў Масквы. Вось учора я звярнуў увагу, што Лукашенко сказаў пра тое, што ён паставіў пытанне, адказу не было. Тут, канешне, невядома, ці гэта рытарычны прыём, ці сапраўды так і было, але вось я таксама некалькі тыдняў таму быў у Маскве, шмат з кім там размаўляў на гэтую тэму. У мяне такое ж уражанне, што нікага зразумелага бачання з боку Масквы няма. Ёсць пэўны такі імпульс, і хутчэй за ўсё гэты імпульсы ходзяць з агульнай такой геапалітычнай сітуацыі, якая падштурхае як расійскае грамадства, так і расійскае кіраўніцтва, вось зноў ж такі думаць пра то, як яно можа больш
больш эфектыўна праводзіць сваю палітыку тут на постсавецкай прасторы ў кантэксце канфронтацыі, якая ёсць з захадам. Але нейкага вось такога канкрэтнага бачання я не адчуў. Можа быць, не з тымі людзьмі я сустракаўся, але ж я не выключаю, што менавіта так сітуацыя сёння і выглядае. Я думаю, что у Москвы есть задача максимум и задача минимум. Задача максимум – это сапраўды неяк падштурхнуць Беларусі, да, реальной интеграции. Уже до якой ступені яна дойдзе, але у любым выпадку, калі яна пачнецца, можна будзе аб'явіць расійскаму грамадству, што вось як бы працэс пашоў, глядзіце, вось і Беларусь тут ужо амаль што гатова да інтэграцыі. І гэта як бы дадасць і падыме рэйтынг Пуціна, які ўпаў пасля пенсійнай рэформы, і зноў верне то, як кажуць у Расіі, посткрымскі кансэнсус, які існаваў. А калі гэта не атрымаецца, то тут уступае ў сілу задача мінімум. Скінуць сябе гэты нафтавы грант, які Расія плаціць Беларусі. То бок, вы адмовіліся будаваць саюзную дзяржаву, тады мы не плацім вам кампенсацыю за падатковы маневр. Як бы вось, это задача мінімум. Евген, але вот ўсё ж таки, дарэчы, вот калі казаць пра што ёсць там сапраўды нейкая тактыка, стратэгія у Москвы наконт Беларусі ці няма, я выбачаюся, колькі часу таму размаўляў з такім расійскім палітолагам, частым госцем розных ток-шоу на расійскім тэлебачанні Геворгам Мірзаянам, і ён кажа, якое паглынанне, якае там далучэнне Беларусі да Расіі, нам гэта невыгадна, хаця б для таго, што Беларусь, вось, нібыта наш саюзнік незалежны на міжнароднай арэне. Мы асобная дзяржава ООН там і ў астатніх структурах, дзе можам там падтрымліваць Расію на міжнароднай арэне. Паглыне, хто будзе? Без саюзнікаў застаецца. Можна верыць, можна не верыць, але ўсё ж таки, вот вы самі схіляецеся больш да чаго, да якой? Вот ёсць стратэгія ці няма? Хочуць неяк так уцягнуць у Расію, зрабіць губерняй? Не, я схіляюсь до таго, што ў Расіі ёсць самыя розныя пункты гледжання, як сярод экспертаў, так і сярод палітыкаў. А расійская ўлада сама па сабе, яна нам добра вядома як такая, хутчэй, тактычная ўлада, якая рэагуе на нейкія міжнародныя падзеі і мае пэўныя, як мне падаецца, праблемы з такім больш стратэгічным бачаннем сваіх паводзінаў, свайго месца ў свеце. І таму я думаю, што зараз мы маем вось менавіта такі канкрэтны выпадак. Я яшчэ раз падкрэслюю, што на маю думку, галоўны фактор, які штурхае усе гэтыя праблемы, гэта міжнародная абстаноўка. Было відавочна яшчэ некалькі год таму, што раней ці пазней, калі будзе паглыбляцца гэтая канфронтацыя паміж Расіяй і Захадам, асабліва вакол сітуацыі ва ўкраіне, то так ці інакш вось гэта напружанне паміж Беларусю, якая хоча праводзіць знешнюю палітыку згодна са сваімі нацыянальнымі інтарэсамі, і Расія, якая адпаведна паводзіць сябе згодна са сваімі нацыянальнымі інтарэсамі, гэтая вось канфліктнасць будзе так ці інакш узнікаць. І мы ўжо мелі нейкую у чымсьці падобную сітуацыю ў 2008, 2009, 2010 годах, калі памятаеце, вось была гэта расійска-грузінская вайна, і тады таксама пачаліся праблемы беларуска-расійскіх стасунках, у тым ліку, як падаецца, з-за таго, што Беларусь пачала паводзіць асобную лінію знешнепалітычную, пачала нармалізацыю стасункаў з Захадам. Вось і цяпер адбываецца больш-менш тое ж самае. І калі вось такая глеба у наших дачыненнях ствараецца, то зразумела, яна дае дадатковы нейкі голас і неяк выводзіць на арэну тых людзей у Расіі, якія вось выступаюць традыцыйна з пункту гледжання там, калі хочаце, рускага свету, там пашырэння сваёй зоны ўплыву, усталявання зноў нейкай там імперыі і гэтак далей. Гэта ёсць і людзі абсалютна маргінальныя, як скажам, некаторыя там нам вядомыя людзі, якія ўжо шмат гадоў пішуць пра Беларусь і намагаюцца праз гэта там ці нейкія сродкі сябе атрымаць у Расіі, ці неяк сябе статус падняць. Але ёсць, канешне, людзі больш статусныя, якія, я думаю, прысутнічаюць там нейкі вакол Крэмля і гэтак далей. Але трэба аддаваць сабе, ці трэба разумець, што ўсё ж такі гэта нейкая сітуацыя ў дынаміцы, і таму не трэба арыентавацца нейкія канспіралагічныя тэорыі, якія мы дакладна не ведаем, ці існуюць яны, а проста глядзеце, якія фактары да чаго вядуць. Зразумела, што пагрозы тут ёсць, і зразумела, што сітуацыя можа так разгарнуцца, што будзе вельмі непрыемна. Але з іншага боку, я не думаю, што на гэтым моманце мы можам канстатаваць нейкую такую зафіксаваную канспіралагічную трагедыю. Тады без канспіралогіі, каб завершыць гэтую тэму, вот не будем думать про тое, что там хоча, якія мэты у Москвы. Мінск, як вы кажаце,
Я выбачаюся. 3 хвіліны выпуск навінаў на Еўрарадыё. Мы перарвемся на невялічкую паузу. Валерый Карбалевич, Евген Прыгерман, Зміцер Лукашук, сумесны стрым Еўрарадыё і прамовы. Вернемся праз 3 хвіліны. Еўрарадыё. Час ведаць, што адбываецца. Вітаю ў студыі Святлана Адзінец. Каротка пра асноўныя падзеі. Адміністрацыя прэзідэнта ЗША вывучае магчымасць увядзення рэжыму надзвычайнага становішча ў краіне, каб дамагчыся фінансавання праекта будаўніцтва сцяны на мяжы з Мексікай. Увядзенне рэжыму надзвычайнага становішча дазволіць пусціць на фінансаванне сцяны нявыкарыстаныя сродкі ў ваенным бюджэце ЗША. Гэта 14 мільярдаў на выпадак стыхійных бедстваў. Трамп запатрабаваў ад камандавання інжынерных войскаў адказаць, ці могуць яны пабудаваць сцяну за 45 дзён. 10 студзеня міністр замежных справаў Беларусі Владзімір Макей абвясціў Вашынгтон аб зняцці абмежаванняў на колькасць амерыканскіх дыпламатаў у Менску. Гэтыя абмежаванні, нагадаю, дзейнічалі з 2008 года. Пра гэта піша ўплывовы амерыканскі часопіс пра знешнюю палітыку Foreign Policy. Дзярждэпартамент ЗША сітуацыю не каментуе, спасылаючыся на шатдаун, адсутнасць прынятага бюджэту для фінансавання дзяржапарату. Расійскі бок не рабіў афіцыйных прапановаў наконт куплі беларускіх НПЗ. Заявіў пра гэта старшыня канцэрна «Белнафтахім» Андрэй Рыбакоў. Звесткі пра такі магчымы выкуп беларускіх нафтаперапрацоўчых прадпрыемстваў з'явіліся спачатку ў расійскіх тэлеграм-каналах, а потым былі падхопленыя СМІ. Савет міністраў зацвердзіў склад працоўнай групы з 30 асобаў. Яна зоймецца выпрацоўкай прапановаў па далейшым развіцці беларуска-расійскай інтэграцыі. Распараджэннем прэм'ер-міністра Сергея Ромаса кіраўніком гэтай групы прызначаны міністр эканомікі Дмітрый Круты. Святлана Адзінец, служба інфармацыі. Еўрарадыё.фм. Вітаю ўсіх слухачоў Еўрарадыё. Студыі для вас працуе Зміцер Лукашук. Гэта сумесны стрым Еўрарадыё і Е-прамовы. Разам з маімі гасцямі, палітолагам Валерыем Карбалевічам і кіраўніком экспертнай ініцыятывы «Мінскі дыялог» Евгенам Прыгерманам абмяркоўваем заяву Лукашэнкі наконт таго, што ніякага аб'яднання Беларусі і Расіі двух дзяржаў не будзе. Ну і яшчэ адна тэма – гэта зняццё абмежавання на колькасць супрацоўнікаў амбасады ЗША ў Мінску. Але завершым тэму аб'яднання двух дзяржаў. Не будзем зараз думаць, што там у галаве у кіраўніцтва Крымля. Нягледзячы на тое, што, як вы сказалі, зараз Мінск будзе гэтую тэму паглыблення інтэграцыі дзвюх дзяржаў забалтываць, дамагацца найперш выплаты кампенсацыі па падатковаму манёвру. Але нават калі забалтывае, можна ли тым, хто вельмі асцерагаўся, непакоіўся і казаў, што ўсё не за гарамі ўжо паглынанне Беларусі Расіі, супакоіцца і сказаць, забалтваюць, але гэта азначае, што наша кіраўніцтва будзе незалежнасць і суверэнітэт адстойваць. Так, я думаю, што сапраўды Лукашенко не хацеў бы стварэння ніякіх агульных органаў улады. Таму што гэта ёсць замах не толькі на суверэнітэт Беларусі, але і замах на ягоную уладу над Беларусю. Таму я думаю, што некія такія невялічкія кампрамісы магчымы, напрыклад, дапусціць, скажам, расійскіх мытнікаў на некія пункты беларускай мытні. У абмен на тое, што і Расія гатовая некія кампенсацыі, можа не 100% за падатковы манеўр рабіць. Такія кампрамісы я не выключаю, але сумесных органаў Беларусі і Расіі я не дапускаю. Евген, таксама, каб завершыць гэтую тэму, учора у нас в эфіры быў Андрэй Казакевіч, таксама мы крыху гэтую тэму
закранули паглыбленай інтэграцыі. І вот на думку спадара Андрэя, не толькі Лукашенко, які вот, можа быць, асцерагаецца страты сваёй улады з-за гэтага вот інтэграцыі, але і чыноўнікі, нават беларускія, не хочуць такого вот, можа быць, аб'яднання двух дзяржаў, таму што гэта для іх невыгадна і з палітычнага, і з эканамічнага пункту гледжання. Ці згодны ты ці не з гэтым меркаваннем? Ну, я думаю, што згодны. Зноў ж такі могуць быць самыя розныя погляды ў розных людзей, але відавочна, што калі у нас ёсць незалежная краіна, то асабліва людзі, якія ў гэтай незалежнай краіне займаюць нейкія такія важныя пасады, прымаюць рашэнні, ну, конечно, я думаю, хацелі б прымаць самі рашэнні, а не быць там нейкім дадаткам да вялікай краіны, ездзіць там у Маскву не проста на газавыя перамовы, але як там за савецкімі часамі, памятаеце, усе гэтыя анекдотычныя сітуацыі, калі там з каўбасой, а не толькі з бульбай ездзілі дамаўляцца пра пэўныя пытанні. Я думаю, што ну, гэта пэўная такая класіка жанру, ніхто не хоча падпарадкоўвацца камусьці, калі можа сам браць у свае рукі лёс ці свой там, ці сваёй краіны. Зараз пра ўзаемаадносіны Беларусі і ЗША. Спадар Валерый, вось тое, што ну, нібыта па інфармацыі замежных СМІ, пакуль наш МЗС канкрэтна не сказаў, што да, так і было, але вот калі прынята рашэнне про тое, што вот зняць это абмежаванне на колькасць амерыканскіх дыпламатаў у амбасадзе ЗША ў Мінску. Ці азначае гэта, што Беларусь, вот, асабліва на фоне праблемаў з Расіяй, на усходнім, так бы мовіць, фронте, вырашыла больш крэну даць на заходні вектор? Ну, я думаю, што гэта такі сімвалічны, дэманстратыўны жэст, гэта сігнал і Захаду, і Маскве ў тым ліку. Вось, і не выпадкова, што учора гэтая тэлефонная размова адбылася. Я думаю, што я так мяркую, што гэта пасля нарады ў Лукашэнкі, гэта вынік нарады. Ну і это такая, зноў жа, не новая тактыка. Я звярнуў увагу, што 11 снежня напярэдадні візіту Лукашэнкі ў Маскву Лукашенко раптам дэманстратыўна прымае нямецкага амбасадара. Да. Прычым усё гэта адбылося па ініцыятыве беларускага боку. Раптам ні з таго, ні з сяго, што называецца, амбасадара запрашаюць да кіраўніка дзяржавы, што ну, не такая ўж частая сітуацыя. Да. Вось. Ну і вось цяпер таксама, бачыце, жэст у бок США. Я звярнуў увагу палова выступу Лукашэнкі на падчас уручэння ганаровых узнагарод быў на беларускай мове. Я думаю, што гэта таксама жэст. Ну і яшчэ адзін жэст быў учора падчас нарады, калі ён прапанаваў ураду пачаць перамовы з краінамі Балтыі пра альтэрнатыўныя пастаўкі нафты, вось дзесьці адтуль, каб ну, неяк супрацоўнічаць з краінамі Балтыі. Это таксама жэст. Я не думаю, што тут ёсць вялікі эканамічны сэнс. Это хутчэй такі піар-акцыя, это жэст дыпламатычны, вот, які павінен паказаць, што як бы, ну, на Маскве ўсё клінам не сышлося. Евген, ці згодныя вось гэта? Мы не раз чуем тое, што як толькі пагаршаюцца адносіны паміж афіцыйным Мінскам і Крамлём, то беларускі кіраўнік как бы кажа так: ах, ну вот так вы до нас ставіцеся да братняй нашай рэспублікі, то значыцца мы тут пойдзем зараз на збліжэнне з Захадам і адразу там нешта нам нейкія прэферэнцыі прыплываюць. У дадзеным выпадку тая ж самая схема. Ну, я думаю, што гэта такая спрошчаная фармулёўка. Усё ж такі я, можа, пагадзіўся, што вось той факт, што менавіта учора там быў гэты тэлефонны званок у Дзярждэп, можа быць вынікам нарады учорашняй. Але калі б гэты званок там ці нейкі ліст не быў падрыхтаваны учора, ён бы быў падрыхтаваны там праз пэўны час. Просто трэба паглядзець на дынаміку беларуска-амерыканскіх адносінаў апошнія гады. Я, можа, караценька я нагадаю. Зразумела, 2008 год, вось гэта такое падзенне, калі фактычна мы пазбавіліся амбасадаў і тут і там, так. Потым 2010 год, снежань, вось гэтыя падзеі звязаныя з прэзідэнцкімі выбарамі, потым яшчэ некалькі год
калі стасункаў амаль што не было. Недзе ў другой палове напрыканцы 2012 пачатку 2013 года была такая знойдзеная, ну як бы неафіцыйная формула паміж Мінскам і Вашынгтонам, што адносіны будуць развівацца ў такім фармаце, што будуць сфокусаваныя бакі на тых пытаннях практычных, які цікавяць абодва бакі, а праблемныя пытанні пакуль што пакінуць за дужкамі. Зразумела, што нейкіх вялікіх пытанняў і шматлікіх пытанняў, якія цікавілі б і Мінск, і Вашынгтон, і ў першую чаргу Вашынгтону дачыненнях з Мінскам не было. Таму сфокусавались там на пэўных тэхнічных дэтальках, але ж праз пэўны час мы атрымалі сітуацыю ва ўкраіне, Крым, і пры ўсім пры тым, што адміністрацыя Абамы не была асабліва зацікаўленая ў усходняй Еўропе, і гэта было бачна не толькі па Крыме, але і па ўсёй той палітыцы, якая праводзілася да падзеяў у Крыме. Зразумела, што паводзіны Беларусі не маглі неяк не звярнуць на сябе ўвагу. Ну, па-першае, таму, што геаграфічна Беларусь тут апынулася паміж вось гэтымі канфліктуючымі ці ваюючымі краінамі. Па-другое, Беларусь заняла падкрэслена нейтральную пазіцыю, прыняла вось гэтай перамовы. Зразумела, з'явіліся нейкія дадатковыя пытанні. Хаця ўсё ж такі гэта не прывяло да таго, што ва Вашынгтоне там пачалі на Беларусь глядзець з нейкай вялікай зацікаўленасцю. Але прынамсі пачаліся нейкія дыскусіі вось вакол візавай тэматыцы, і ў выніку мы атрымалі амаль што поўнае аднаўленне усяго функцыяналу, што тычыцца візаў. Але зноў ж такі падкрэслю, што за часамі Абамы была такая формулёўка, якая некалькі разоў гучала з вуснаў афіцыйных прадстаўнікоў Дзярждэпу, што вось ёсць пэўныя яшчэ там нейкія ўмовы, якія Мінск мусіць выканаць перад тым, як Злучаныя Штаты пойдуць на тое, каб абмяркоўваць пытанне вяртання амбасадараў. Дарэчы, тут я адразу падкрэслю, што Мінск зрабіў сігнал, што ён хоча вярнуцца да гэтага пытання, хоча аднаўлення амбасадаў ужо пэўны час таму. І тады гэта выглядала з боку Дзярждэпу, як быццам бы гэта нейкая такая сістэмная пазіцыя. Але зараз мы пабачылі тое, што гэта была не сістэмная пазіцыя, гэта была пазіцыя той адміністрацыі, можа нават канкрэтных людзей у той адміністрацыі, што адказвалі за адносіны з Беларусь. І цяпер вось пасля таго, як Уэс Мітчел, памочнік дзяржсакратара, пачаў расказваць пра вось гэту новую стратэгію больш актыўнага ўдзелу ў усходняй Еўропе, пасля таго, як ён сюды прыехаў, ну відавочна, што прагрэс ён паскараецца. І таму падкрэсліваю яшчэ раз, гэта пэўны перамоўны працэс, які заняў доўгі час, ён супаў з рознымі геапалітычнымі выставамі, ён супаў з новым бачаннем з боку адміністрацыі ў Злучаных Штатаў Амерыкі, і таму гэта не з'яўляецца сенсацыяй. Але можа быць, калі б не было вось гэтай учорашняй нарады, не было б канфліктнай сітуацыі цяпер з Расіяй, гэта адбылося крышачку пазней, але ўсё роўна адбылося. І дарэчы, гэта рашэнне яшчэ ж не з'яўляецца вяртаннем амбасаду. Каб амбасады вярнуліся, гэта вельмі важны крок, але гэта зойме яшчэ пэўны час, там ёсць пэўныя тэхнічныя перашкоды для гэтага. Я не здзіўлюся, калі дэкрэтам прэзідэнта будзе аб'яўлена мараторый на смяротнае пакаранне. А вот з США гэта нейкім чынам звязана? З США это ніяк, таму што США смяротнае пакаранне існуе ў шэрагу штатаў. Але вот з Еўропай гэта быў бы такі крок важны, сімвалічны. Дарэчы, вось Валерий Иванович згадаў гэтую сустрэчу паміж Лукашэнкамі і Дэтмарам, амбасадарам Нямецчыны. Там Лукашенко сказаў, што мы гатовы пайсці шмат на якія крокі, але не на ўсе. Калі мы пабачым там зваротны рух з вашага боку, ну, можа сапраўды гэта пытанне смяротнага пакарання адно з такіх. Оно палітычна як бы лёгка, але з іншага боку мы бачым, што пакуль нейкіх сімвалічных сігналаў няма да таго, што яно можа хутка вырашыцца, але, конечно, усякае можа быць. Ну, дарэчы, мы уже размаўлялі вот з амбасадарамі замежнымі на гэтую тэму, і, як вядома, шмат у якіх краінах Еўропы не нейкім там галасаваннем ці апытаннем людзей прымалася гэта рашэнне. Менавіта палітычна кіраўніцтва краіны прымала рашэнне аб увядзенні мараторыя, і мы цалкам можам ісці такім еўрапейскім шляхам і ў гэтым пытанні. Але, спадар Валерый, у мяне да вас крыху іншае пытанне. Вот нягледзячы на тое, што вот зараз нібыта там да, можа быць, нават 30 супрацоўнікаў амбасада пашырыцца амерыканская. Вот, ну, такое паляпшэнне адносінаў. Тым не менш, застаецца той же самы акт аб дэмакратыі, іншыя там нейкія вот патрабаванні, як сказаў Яўген, з боку США да Беларусі, якія вот мы яшчэ не выканалі. На гэтым вот фоне, з аднаго боку паляпшэнне, дыпламаты і гэтак далей, з другого боку там пэўныя пытанні і прэтэнзіі. Што дасць нам вот гэта рашэнне Мінска? Якія выгоды для Беларусі? Ну, я б не чакаў нейкіх такіх хуткіх канкрэтных выгод для Беларусі і для Мінска. Я думаю, што гэта пачатак працэсу.
Вось, я думаю, што адміністрацыя Трампа трохі абмежавана ў сваіх дзеяннях па размарожванні адносін з Беларусю, абмежавана вось тым самым актам аб дэмакратыі ў Беларусі, які фактычна уводзіць пэўныя санкцыі і адносна эканамічныя санкцыі і адносна нейкіх палітычных дзеячоў Беларусі. І для таго, каб адмяніць гэты акт, трэба рашэнне Кангрэса з улікам таго супрацьстаяння, якое зараз паміж рэспубліканцамі і дэмакратамі ў ЗША, з улікам таго, што сур'ёзных перамен у пытаннях дэмакратыі і правоў чалавека ў Беларусі няма. Таму я не чакаю, што магчыма хутка будзе адменены гэты акт аб дэмакратыі, а гэты дакумент як бы ў пэўным сэнсе звязвае рукі адміністрацыі Трампа, каб рабіць некія значныя крокі. Ну, калі прасцей, то адмяніць зусім гэтыя санкцыі эканамічныя, якія цяпер як бы замарожаны, мараторыі на іх дзеянне уведзены, але санкцыі, ў прынцыпе, не адмененыя. Вось, і гэтае пытанне, я думаю, што галоўнае сёння ў двухбаковых адносінах. Евген, вот вы так... Я просто думаю, што насамрэч нават у сённяшніх умовах шмат што можа рабіцца. Гэта не значыць, што я чакаю тут нейкага рэвалюцыйнага развіцця нашых адносінаў. Тут ж вялікая колькасць пытанняў, і я нават не думаю, што Беларусі патрэбнае нейкае вось такое рэвалюцыйнае развіццё гэтых адносінаў. Вас само слово рэвалюцыйнае насцярожвае? Ну не, хуткае, рэвалюцыйнае. Я думаю, што тут якраз такі той выпадак, калі так ёсць вось той канфлікт ці сітуацыя, назовем я так, з Расіяй, яна, канешне, падштурхоўвае беларускай краіны з таго, каб дыверсіфікаваць там і палітычныя, і эканамічныя адносіны, таму што яны ўсе ўзаемазавязаны. Але ж ёсць, на маю думку, у апошнія гады больш такое стратэгічнае бачанне шмат у каго тут у Менску, і згодна з гэтым стратэгічным бачаннем, ну, відавочна, што для Беларусі вельмі важна, асабліва сёння, калі вось гэта сітуацыя ў міжнародных адносінах такая і небяспечная, і непрагназуемая, і турбулентная. Вельмі важна усталяваць нармальныя адносіны з асноўнымі гульцамі ў сусветнай палітыцы. Я думаю, што не проста ж так Лукашенко апошнім часам кожны раз падкрэслівае, што Беларусь зацікаўлена ў моцным развязе і гэтак далей. Мы бачым там развіццё стасункаў з Кітаем. Вось гэта нейкая класіка жанру для маленькай краіны, якая знаходзіцца ў такіх цяжкіх геапалітычных умовах, як мы. Тут мы увесь час неяк так хочам глядзець на Беларусі як нейкі унікальны кейс, але ў гісторыі міжнародных адносін процьма прыкладаў, калі краіны былі ў падобных варунках і паводзілі сябе падобным чынам. І гэта абсалютна рацыянальна тое, што зараз робіцца. Але вяртаючыся да канкрэтнага пытання з тымі, назовем іх так, бенефітамі, якія тут могуць быць, я думаю, што сапраўды тут трэба чакаць, але зразумела, што галоўнае пытанне гэта эканоміка, і не толькі таму, што там мы прызвычаіліся казаць, што беларуская ўлада не хоча размаўляць там, скажем, пра праблемы дэмакратыі і правоў чалавека. Гэта, я думаю, таксама ёсць, але з іншага боку факт застаецца фактам, што эканамічная, нейкая такая уязвімасць Беларусі, гэта якраз такі галоўны фактар нашага суверэнітэту. І таму, зразумела, лагічна было б размаўляць пра пытанні эканамічнага супрацоўніцтва з усімі, у тым ліку з Злучанымі Штатамі Амерыкі. Ці ёсць тут вялікі патэнцыял гэта пытання, і, канешне, шмат будзе залежаць яшчэ ад таго, якія ўнутраныя умовы Беларусь надалей будзе прадстаўляць, у тым ліку для патэнцыйных амерыканскіх інвестараў. Дарэчы, вот, можа быць, удакладніце, я тут не ведаю, можа быць, да абодвух пытання, вот колькі зараз патрэбіцца часу, каб пайсці далей і вярнуць амбасадараў? Дакладна невядома, я ўжо казаў, што ёсць проста вельмі простыя такія банальныя тэхнічныя перашкоды. Што тычыцца тут амбасады Злучаных Штатаў Амерыкі, з 2008 года фактычна закансерваваная частка будынку, якая ім належыць. І, наколькі я разумею, там проста і аднавіць, адчыніць і пачаць працаваць немагчыма. А калі вяртаецца амбасадар, ёсць нейкія мінімальныя стандарты той колькасці людзей, якія мусяць працаваць для таго, каб забяспечваць адпаведным чынам працу амбасадара. І таму вось проста так яны не могуць прызначыць гэтага амбасадара і прыехаць працаваць. Тут трэба вырашаць з гэтым будынкам. У пэўнай ступені падобная сітуацыя, хаця куды менш сур'ёзная ў нашай амбасадзе, там у Вашынгтоне, там зараз ідзе ремонт і ёсць
падставы так думаць, што толькі пасля заканчэння гэтага ремонту было б лагічна прызначаць амбасадара. То бок вось тэхнічная частка. Акрамя тэхнічнай, зразумела, ёсць іншыя справы. Прызначыць амбасадара гэта пэўны час. Гэта ж мусіць прайсці розныя працэдуры. У нас тут гэта прасцей і хутчэй усё, в Злучаных Штатах не так усё хутка. Ну і плюс там розныя пытанні забеспячэння быту тых людзей, які будуць працаваць і тут. Ну, зразумела, все не так просто, ну вот Мельянцоў кажа 1,5 гады. Ну, тут значна залежыць ад палітычнай волі, ад жадання, ад таго, ці цікава, наколькі, скажам, амерыканцам, Беларусь. Вось, і таксама у ЗША дыпламатычныя пасады займаюцца па конкурсу. Трэба конкурс аб'явіць, пачакаць, пакуль там з'явіцца вакансіі, так сказаць. І тут сапраўды тэхнічны бок і пэўная працэдура патрэбна. Дзякуй. Ну, спадзяюся, што ўсё вырашыцца да лепшага. Валерый Карбалевич, Евген Прыгерман, Зміцер Лукашук, сумесны стрым Еўрарадыё і Е-прамовы. Слухайце нас, глядзіце. Дзякуй, шаноўныя госці. Дзякуй. Еўрарадыё. Гэта толькі актуальная інфармацыя, аналітыка, музыка і крытыка. Мы незалежная крыніца інфармацыі ў тваім рэальным жыцці. Мы першае рок-радыё Беларусі. Мы 24 гадзіны ў інтэрнэце і на спадарожніках. Еўрарадыё. Час ведаць, што адбываецца.